Вітаю ўсіх, мяне завуць Надзя Бука, я дзіцячы пісьменнік і ілюстратар. І сёння я хочу распавесці вам пра сваю кнігу, якая называецца «Бася і яе чароўны свет». Кніга выйшла зусім нядаўна, і адметнасць яе ў тым, што я з'яўляюся не толькі аўтарам тэксту, але і ілюстратарам. Гэта значыць, што ўсе ілюстрацыі, які вы ўбачыце тут, іх намалявала я пры дапамозе акварэльных фарбаў і звычайнага простага алоўка. У гэтай кнізе шмат вельмі казачных герояў, як і ва ўсіх казках. І першы гэта, канешне, Піглас. Гэта такой вока з крыламі блакітнага колеру, які есць драўляныя прышчэпкі і размаўляе пры дапамозе бурбалак. Ён калісьці пасяліўся ў дзяўчынцы Басі, але ў гэтай кнізе у Басі жа з'яўляецца малодшы брат Ян, і яна пачынае да яго раўнаваць. І з гэтай нагоды з'яўляецца іншыя героі, пра якіх я таксама пішу ў гэтай кнізе, яны называюцца гласпіі. І вось гэтыя гласпіі вельмі так жудасна выглядаюць на самой справе, але як і ва ўсіх казках, дабро, як заўсёды, перамагае зло. Ёсць яшчэ адзін герой, гэта Пува. Яна чымсьці падобная на саву, але у яе замест зрэнкі гузік. Гэта таму, што яна таксама любіць есці гузікі. І таму не трэба здзіўляцца, калі ў кагосьці знікне гузік, гэта Пува, можа, яго забрала. Пува абараняе чалавека ад начных жахаў, а таксама ад бяссоння. Тут таксама ў гэтай кнізе я распавядаю пра бубласаў. Гэта такія лекавыя расліны, але яны вырастаюць толькі ў тым выпадку, калі чалавеку вельмі патрэбна дапамога. І тут якраз такі Бася выратоўвае ад мігрэні сваю маці. У гэтай казцы існуе шмат казачных персанажаў, і таму напрыканцы я зрабіла спецыяльны слоўнік, дзе пра кожную істоту, якая жыве вось у гэтым іншым свеце, паралельным для Басі, яны апісаныя. Тут ёсць і пра Пуву, і пра Тыкеку. А хто ж такі Атыкека? І ён адлюстраваны якраз на вокладцы кнігі, вы даведаецеся, калі яе прачытаеце.